Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. А давайте погуляем. Гэта цудоўная прапанова. Гульні з раніцы настройваюць усіх на цікавы дзень. А гульня у нас будзе не толькі цікавая, але і карысная. Гуляем камандай ці паасобку? Камандай. Добра, камандай заўсёды цікавей. І сябры, давайте успомним самыя прыгожыя кампліменты. Усе ведаюць, што такое камплімент. Гэта прыгожае французскае слово, якое азначае асаблівую форму пахвалы, словы павагі. Усё правильно. Вось зараз абмяняемся кампліментамі. Я пачну. Маргарытка, ты сёння вельмі прыгожая. Дзякуй, Касечка, а у цябе вельмі прыгожая сукенка. Ой, як прыемна такое пачуць. І ты малайчына, Маргарыта, што прыдумала распачаць дзень з кампліментаў. Дзякуй, а вы, нашы сябры, такія прыгожыя і разумныя. Так, гэта Маргарыта менавіта пра вашу усмешку гаворыць. А вы, сябры, якія кампліменты ведаеце? Ой, прыгожыя якія словы! Часцей гаварыце іх, калі ласка. Навукоўцы заўважылі, што калі гаворыш прыемныя словы другому, нават стан здароўя паляпшаецца. Прыемныя словы быццам вітаміны. Можна лічыць і так. І той, каму адрасаваны кампліменты, таксама паляпшае свой настрой, а значыць і здароўе таксама. А зараз давайте уявім, што мы ў тэатры. Напрыклад, у лялечным. Я вельмі люблю наведваць гэты тэатр. Так, і я таксама. У мяне там усе спектаклі любімыя. А як правільна рабіць кампліменты артыстаў? Я пасля спектакля вельмі гучна пляскаю у далонькі. І гэта для іх лепшы камплімент. А я заўсёды рыхтую букет кветак і ўручаю пасля спектакля таму артысту, хто спадабаўся мне больш за ўсіх. А я яшчэ крычу: «Брава! Брава!» А вы ведалі, што калі на сцэне артысты мужчыны, трэба крычаць «Браво!». А калі артысты жанчыны, тады па правілах трэба крычаць «Брава!». А калі на сцэне і мужчыны, і жанчыны, якімі словамі ім гаварыць кампліменты? Тады «Браві!». Ці яшчэ можна гучна апладзіраваць і крычаць «Бравісіма!». Ці апладзіраваць і паўтараць «Біс, біс!», калі вы хочаце, напрыклад, каб артыст паўтарыў танец ці песню. Сёння якраз адзначаецца Сусветны дзень тэатра. І мы жадаем, каб усім артыстам часцей крычалі «Браво! Бравісіма!» і «Біс!». А зараз давайте паглядзім мультфільм. Сябры, адкажыце, калі ласка, а які ваш любімы колер? Я вельмі люблю ўсё ружовае. Ружовыя зефіркі, ружовыя шчочкі, ружовыя стужачкі. Мне здаецца, гэты колер такі дзявочы. Так, многія дзяўчынкі любяць ружовы колер. А мне падабаецца чырвоны. Мне здаецца, што гэта колер перамогі. Усе хлопчыкі любяць атрымліваць перамогу ў любых спаборніцтвах. І дзяўчынкі таксама любяць перамагаць. Яшчэ больш, чым хлопчыкі. Можна перамагаць і ў ружовых стужачках. Вось. Сябры, а вы якія колеры любіце? А вось мне падабаецца зялёны колер. Гэта колер прыгажосці і вясны. А я думаю, што колер вясны гэта жоўты. І чаму? Ну, таму што гэта колер цёплага сонейка. А я лічу, што колер вясны блакітны. Таму што ручаі бягуць. І неба такога блакітнага колеру. І таму прапаную перанесціся ў Індыю. Ух ты! Якое вялікае падарожжа! А чаму менавіта ў Індыю? Калі мы паспяшаемся, мы паспеем на цудоўнае свята колераў. Ты пра свята Холі гаворыш? Менавіта так. У нас сустрэча вясны – гэта свята Масленицы, а ў Індыі свята фарбаў. Усе абсыпаюць сябе самымі рознымі фарбамі. Гэтыя фарбы ствараюць з маісавай мукі і фарбуюць ёй усё: рукі, твар, валасы, адзежу. І нават вуліцы і сцены дамоў у гэты дзень становяцца рознакаляровымі. Усе смяюцца і спяваюць. І такі святочны настрой у іх доўжыцца ўсю вясну. А можа і лета? У Індыі мы пабывалі. А цяпер давайце вяртацца ў добраранак. У нас тут таксама сапраўдная вясна і цудоўны настрой. А каб нам было яшчэ весялей, давайце паглядзім працяг цікавага мультфільма. Ага.
смяяцца, да танцаваць і ўсё рабіць каляровым. Ты лепш запрасі жыхароў Індыі да нас на купалле. І не толькі гасцей з Індыі, але і ўсіх вас. Старажытная легенда сцвярджае, што толькі аднойчы на год зацвітае чароўная папараць-кветка. І той, хто адшукае яе, будзе валодаць незвычайным дарам, разумець мову звяроў і птушак. А яшчэ ён зможа знаходзіць скарбы. Дзяўчыны звычайна плялі вянкі ды загадвалі на каханага. А хлопцы разводзілі вогнішча, праз якое потым усе скакалі. Быццам ачышчаліся ад усяго дрэннага. А як вы думаеце, якога колеру папараць-кветка? Напэўна, аранжавага, быццам вогнішча. Кася, а ты як лічыш? Мне здаецца, што папараць-кветка белага ці чырвонага колеру. Чаму? Таму што я люблю і белыя і чырвоныя кветкі аднолькава. Маргарытка, а ты якога колеру папараць-кветку бачыла? Пакуль не бачыла, але ўпэўнена, калі знайду яе, яна будзе рознакаляровая. Кожны пялёстак рознага колеру. Так, быццам кветка-семікветка з казкі Катаева. Здорава, што і кожны пялёстак можа выканаць якое-небудзь жаданне. Сябры, а вы якія жаданні загадалі б чароўнай кветцы? Падумайце пра гэта, калі будзе ісці мульцік. А я хочу павіншаваць усіх нашых гледачоў з яшчэ адным святам. Гэта з якім? З надыходзячымі вясновымі канікуламі. Спадзяюся, усе вы атрымалі добрыя адзнакі ў свае дзённікі. А хто добра пастараўся, можа і адпачнуць. Усе склалі праграму на канікулы. Калі ў вас многа запланавана, лепш запісаць усё ў нататнік. Тады ні на што не забудзецеся і ўсюды паспееце. Праверана лесікам. А калі вы не ведаеце, чым заняцца падчас вясновых канікул, глядзіце наш добраранак. Мы будзем сустракацца з вамі, як заўсёды зранку. Расказваць пра самае цікавае і падказваць маршруты, па якім можна прайсці. І запрашаць на тыя мерапрыемствы, якія проста нельга прапусціць. А можам дамовіцца і адправіцца куды-небудзь разам. З лепшымі сябрамі можна адправіцца нават на край свету. Ага. Ну, на край свету нас бацькі не адпусцяць. Затое падарожнічаць па родных мясцінах дазволяць. А яшчэ лепш і бацькоў з сабой узяць. Толькі давайте дамовімся, што і падчас канікул вы будзеце класціся спаць у адзін і той жа час. Можна зрабіць гэта адразу пасля вячэрняй калыханкі. Тады вам будзе лягчэй прачнуцца раніцай, і вы ні за што не праспіце добраранак. Дамовіліся? Тады сустракаемся ў панядзелак зранку. У нашым добраранку! Будзе, як заўсёды, весела.